Ім не спявалі маткі калыханкі, яны не чулі казак ад дзядоў, палохаў іх ахрыплы голас танка, трывожыў журботны енк удоў. Яны не плакалі бяссоннымі начамі, калі ад бомбаў неслі іх у склеп, і словы першыя, якім іх навучылі, былі пра немцаў, пра вайну і хлеб. Заціхнуць бітвы, вораг будзе знішчан, і дзеці прычакаюць таго дня, калі з-пад воблака ўпадзе на папялішчы, як цёплы дождж, густая цішыня. Нясмела з хат яны ў поле выйдуць, каб першы раз спакойна ў жыцці палюбавацца родным краявідам, паслухаць звон рачулкі ў трысці, піпахаву красоў гаёў любуйся. Іх сэрцы задрыжаць не раз, ім здасца самалётам першы бусел, пажарам здасца першая зара, лагодны гром за дальню дубровай напомніць ім пра жаль бамбардзіровак. І часта-часта у чыстыя іх сны урывацца будуць галасы вайны. Ой, пойду я лугом, лугом, где мой милый аре плугом. Ой, пойду я лугом, лугом, ён аре поле валами, а я плачуся слязами, ён аре поле валами. Эх, што ж не пяецца сягоння, неяк сэрца яка трасецца, як бы хто гнцёлку перапужаў, а ма гэта песня вінавата. Таліпантачкі, а ніяк не магу сама з сабой да ладу прыйсці. А ну, на шчасце, я зачну другую. Якую ж бы тут... Ага, ды з чаго ж ты, дуб зялёны, пахінаешся? Ды з чаго ж ты, мой міленькі, задумляешся? Ну, ўсё адно, нешта нецікава на сэрцы. Чаму мы бедненькаму не стае піць і есці, дзякаваць Богу, хватае. Часам татка дае грошы на сукенкі. Чаго, здаецца, тут хацець? Эх, эх, як жа маргодненька, проста збірай маткі, ды ідзі прочку з хаткі. Ужо вечарэе, зараз не будзе як шыць, а трэба сягоння, канешне, кончыць. Заўтра пакровы, у Міхалішках кірмаш. Эх, эх, каб хаця бы табе так ужо сёння пабачыць. Ой, ляцелі гусі, ды з-пад Беларусі, селі яны палі над сівым Дунаі, селі яны палі, ваду замуцілі, ды і нас, маладзенькіх, з табой разлучылі. Ну, зусім няма як без агню шыць, трэба запаліць лямпу. Цямней, цямней, ночка набліжаецца, а яго як няма, так і няма. Аж робіцца ў шэльма, напэўна, прыйсці. І што гэты тата да яго мае? З таго часу, як даведаўся, што ён на мяне мілым вокам паглядае, усё роўна, як чорная кошка між імі прабегла. Ён-то нічога, але татка жыўцом бы яго з'еў. Ну, але тата сваё, Якім сваё, а я сваё. Паглядзім, чый верх будзе, таткаў ці мой, ці яго. Кажа, прыйдзе сягоння, каб там і ліха гарэла. Трэба, кажа, сякую ці такую зрабіць пастанову. Мы, кажа, не дзеці, маем свой розум і можам сабой пакіравацца. Толькі ты, кажа, Паўлінка, павінна на гэта прыстаць, канешне, бо іначай згінем, як рудыя мышы. Гай, нехта ідзе, ён, напэўна, ён.